адвентавыя рэкалекцыі з айцом Яўгенам Голубам. Супакой добра, дарагія слухачы і гледачы Радыё Марыя. Мы з вами, як бачыце, у новай студыі, у новым антуража працягваем рэкалекцыі і разважаем падчас гэтых рэкалекцыяў прынамсі 4 важныя месцы, у якія прыходзіць наше жыццё збаўлення, якога мы так чакаем, і той, хто гэта збаўленне прыносіць, Езус Христос. І мы ўжо гаварылі з вами пра смерць, мы ўжо гаварылі з вами таксама пра сэнс жыцця. Сёння час пагаварыць пра рэч, якая з'яўляецца, мне здаецца, вельмі важнай для ўсіх людзей навокал. І кожны чалавек так ці іначай вось гэтае месца незбаўлення свайго перажывае. Паговорым пра самотнасць. Кожны з нас наражаецца самотны, кожны з гэтага свету адыходзіць таксама самотны. І гэта даволі такая моцная праўда. Як бы не акружалі мы сябе людзьмі, у якіх бы цудоўных адносінах бы з імі не былі, як бы блізкімі гэтыя людзі не былі да нас, то і так кожная з нас прыходзіць у гэты свет адзін і адыходзіць з гэтага свету адзін. Калі дакладна перакласці вось гэтыя словы «Слухай, Ізраиль, пан Бог, твой пан, пан адзіны», да, слова «эхад», которое там сустракаецца, можна перакласці як «адзіны», в сэнсе у цябе іншага няма, а можна перакласці як «адзін», в сэнсе «самотны». Это вельмі вялікае адкрыццё было для мяне, калі я пра гэта даведаўся, таму што Бог таксама ў нейкім сэнсе самотны. Бог самотны ў вельмі глыбокім значэнні гэтай самоты, таму што няма нікога роўнага яму. Няма нікога да яго падобнага. Да нараджэння Хрыста, да моманту, калі Бог стаў чалавекам, няма нікога падобнага Богу. Як бы не шукаў ён сабе сяброў сярод людзей, як бы не хацеў ён зліцца са сваім стварэннем, з'яднацца са сваім стварэннем, увайсці ў нейкія блізкія адносіны, то і так нікога падобнага да яго няма і няма таго, хто адчуваў бы тое, што ён адчувае. Вось у Святым Пісанні хіба Абрагама называе ён сябрам, і то таму, што Абрагам перажывае ў нейкім сваім чалавечым сэнсе тую трагедыю, якую перажывае Бог. Калі сына свайго, сябе ж самога аддае ў рукі людзей на забіццё, як ахвяру. Але калі мы гаворым пра нашыя самотнасці чалавечыя, то я думаю, што збаўленне прыходзіць у іх з нейкіх канкрэтных такіх вось абшараў трох, прынамсі, я 3 абшары, пакуль ехаў сюды, да вас разважаў. Першы з гэтых абшараў, то што Бог прынамсі разумее самотнасць. Нам здаецца часта, што мы адчуваем вось это незразуменне з боку нікога, што ніхто не перажыў тое самае, што мы перажылі. І вось Бог, который самотны сам па сабе, Бог, который праходзіць праз розныя цярпенні, які захацеў стаць чалавекам, каб праз гэта цярпенне прайсці. Мы ўжо з вамі пра гэта казалі, што вось гэтыя пялюшкі, у которых Христос закручаны на іконе яго нараджэння, это пялюшкі цалуны, у которых ён будзе складзены ў гроб. І гэткім самым чынам досвед, который Бог бярэ на сябе, усе магчымыя досведы, праз которые ён праходзіць, робяць яго не толькі гледачом чалавечых лёсаў, не толькі аўтарам гэтых лёсаў, але і тым, хто тыя лёсы таксама перажывае на сабе. Ён як такі добры эксперыментатар, который сам на сабе плёны свайго эксперыменту тэстуе. Вось ён праходзіць праз гэтыя розныя чалавечыя праблемы, для того, каб мы, калі сустрэнемся з ім тварам у твар, не маглі сказаць з прэтэнзіяй: ты не быў там, дзе я быў, і ты не дасведчыў таго, што я дасведчу. Другая рэч, што тычыцца нашай самотнасці чалавечай, яна вельмі часта звязаная з тым, што мы не маем кагосьці. Вось вельмі прыгожа пра гэта кажа у 5-м раздзеле Евангелія святога Яна чалавек у гэтай оўчай садзаўцы, у гэтым басейне, дзе людзі аздараўляліся. Ён кажа: я не маю чалавека. На пытанне Езуса, вот, чаго табе трэба, чалавек, чаго б ты хацеў, он не кажа: я хачу быць здаровы. Ён кажа: я не маю чалавека, который мне дапамог аздаравіцца. Это вельмі цікавы падыход. Для того, каб адчуць аздараўленне, для того, каб адчуць цэльнасць і еднасць, нам патрэбен хтосьці яшчэ. І калі з вами паглядзім на сам пачатак гісторыі збаўлення, Бог, ствараючы чалавека, кажа: гэта добра. Глядзіць на стварэнне, усё, кажа: гэта добра, што ёсць сонца, это класна, што ёсць вада, гэта цудоўна, што ёсць гіпапатам і кенгуру і мурав'ед і іншыя цікавыя такія створы, але калі глядзіць на чалавека, кажа: гэта хорошо весьма.
у сінадальным перакладзе вельмі добра. Это вельмі добра. І першы такі пагляд Бога на стварэнне, это супер, это вельмі добра. Пасля ўжо заўважае, што чагосьці этому чалавеку не хапае. І вось гэты фрагмент з традыцыі больш сучаснай, калі ён стварае асобна для Адама і Еву, ён спрабуе нейкім чынам ацаліць вось гэтую самотнасць, ён спрабуе даць яму паратунак. Еву называе аўтар кнігі быцця Эцер Кенегдо. Вось яна гэта паратунак, дапамога. Эта дапамога вельмі часта намі ўспрымаецца, калі мы чытаем гэты фрагмент, як дапамога па дому, як тая, хто будзе варыць, праць, іншыя рэчы рабіць, а насамрэч гэтае слова ўжываецца ў Бібліі з тузін разоў і большасці адносіцца, апрача гэтага моманту, да Бога, і да яго так звязаецца чалавек у выпадку смяротнай небяспекі. Кажа Богу, ты мая дапамога. То бок разумее Бог, што Адам, застаўшыся чалавекам, адзіным чалавекам у Эдеме, ён быў у стане смерці яшчэ да смерці. Эта самотнасць была для яго параўнальная да смерці, таму што ён не меў бы з кім раздзяліць гэта існаванне, не меў бы з кім раздзяліць гэты свет. Это вельмі прыгожая гісторыя, яна паказвае нам таямніцу сужанства, таямніцу еднасці, сувязю паміж людзей, таямніцу пазнання, таму што калі чалавек самотным, хочацца, каб яго прынялі і пазналі. І успрынялі такім ці такой, якім ён ці яна з'яўляецца. І вельмі часта Бога мы называем тым, который гэтую самотнасць нашу лечыць. Калі запытацца сярэднестатыстычнага хрысціяніна, хто для цябе Бог, хтосьці скажа, што это сябар, хтосьці скажа, што гэта айцец, хтосьці скажа, што гэта блізкіх, такі вось стварыцель, той, хто удзельнічае ў маім жыцці, каму неабыякавыя мае справы, гэта ўсё будзе праўдай. То все будзе праўдай, але адначасова, калі мы чуем словы, што чалавек з Богам ніколі не самотны, можна ўспрымаць такі дэвіз касцёльны. Як такія словы, якія прыгожыя самі па сабе, але не маюць за сабой некага пакрыцця, некага зместу. Асабліва чалавек у нейкай складанай сітуацыі, перажываючы яе, без, здаецца, дапамогі, адчуваючы цяжар адказнасці, цяжар хваробы, цяжар цярпення, можа запытацца, дзе быў Бог у гэтым моманце. Калі ён сапраўды сябар, калі ён сапраўды блізкі, калі ён сапраўды гэтую самотнасць маю перамагае. І можна шукаць адказ на гэта пытанне, але, як сказаў адзін рок-музыкант, калі чалавек, веруючы ў Бога, шукае адказ на пытанне, дзе быў Бог у нейкай сітуацыі, то ён не верыць. Таму што для веруючага сам Бог з'яўляецца адказам. Это таксама энігматычна гучыць, але калі задумацца, Бог, который адказ на рэчаіснасць, на твоё цярпенне, на нейкія непамысныя сітуацыі ў жыцці, сам Бог з'яўляецца адказам. Усё гэта вядзе да яго, усё гэта вядзе да разумення. Калі Бог ёсць любоў, то ўсё это вядзе да любові. Па сутнасці, цярпення тваёй, твае нейкія моманты, яны могуць цябе знішчыць, а могуць цябе закаліць, могуць адкрыць табе вочы на той патэнцыял любові, который ў табе. Это таксама спосаб прысутнасці Бога, вельмі маўклівай і вельмі канкрэтнай у жыцці чалавека. Але ёсць яшчэ трэці момант, дзе Бог перамагае нашу самотнасць. Таму што, кажуць псіхолагі, самотнасць можа быць не толькі у стасунку да іншых асобаў. Можа быць самотнасць унутры чалавека, размежаванасць унутры чалавека, калі нейкія часткі жыцця гэтага чалавека настолькі аддзеленыя ад сябе, што ён не адчувае сябе добра, калі ён сам. Што дазваляе нам яскрава адчуваць адзіноту, яскрава адчуваць самотнасць, як негатыўную рэч. То, што нам з сабой дрэнна. То, што мы хочам, каб быў хтосьці, хто нас ад сябе саміх уратуе. Это значыць, нейкія справы ў нас не зінтэграваныя, нейкія часткі нас, которые супярэчаць сабе ўзаемна, вельмі яскрава гэта робяць, звіняць, баляць, і гэта прыносіць нам дыскамфорт. І вось гэта і з'яўляецца прычынай таго, што уцякаем у адносіны, которые не заўсёды з'яўляюцца добром. Гэта прычына таго, што чалавек можа ствараць
ілюзію прысутнасці іншых людзей у сваім жыцці, праз тое, што блогеры, которых ён глядзіць, ці яна, праз тое, што нейкія эксперты, которых слухае, праз тое, што нейкія месенджеры, у которых весь час чалавек знаходзіцца. І для мяне вельмі такім яскравым маркерам таго, што вось гэтыя адносіны, хоць усё это добра, і блогеры, і месенджеры, і так далей, я у сэнсе не аспрэчваю таго, што-то, не кажу, што-то дрэнна, не спрэчваю таго, што-то добра, але знакам таго, што-то трошки нешта не до конца сапраўднае, вот для мяне асабіста з'яўляецца тое, што калі, напрыклад, пішаш да чалавека ў нейкім месенджеры, пасля доўгі час не пішаш, то вельмі рэдка пачынаеш размову з прывітання, ці вельмі рэдка заканчваеш яе да пабачэння, так? Таму што, як бы, здаецца, што-то размова цягнецца ўвесь час. Мы перарвалі, паўгады не камунікавалі, яна зноў цягнецца. І гэта, насамрэч, такі вось хорошы маркер таго, што гэта трошкі віртуальна, што трошкі спроба уявіць такая з боку майго і з боку таго, з кім я лістую, напрыклад, у нейкім чаце. І гэта не заменіць асабістай сустрэчы. Вось зусім нядаўна, некалькі гадоў таму, як вучыць, зусім нядаўна, некалькі гадоў таму, мы перажывалі момант, калі вельмі шмат рэчаіснасцяў адышло ў віртуальную прастору з прычыны ковіду, з прычыну пандэміі. І некаторыя рэчы там і засталіся, некаторыя рэчы зноў вельмі хутка перацяклі ў рэальнасці. І людзі пасля ўжо ўсіх гэтых розных вірусаў цешыліся магчымасцю сустрэцца ўжывую, цешыліся магчымасцю пабыць недзе выйсці і так далей. Ось адзін мой харошы сябар, ён распавядаў, што спецыяльна нават калі выходзіў смецце выкідаць дзесьці там на дворці ці проста прагуляцца, то он перажываў гэта як вось такі вот момант радасці, да, што я выходжу у рэчаіснасць, у рэальнасць. Сапраўды, не толькі нейкія вірусы, нейкія нечаканыя рэчы, которые прыходзяць звонку на нас, могуць нас этой рэальнасці адключаць. Могуць нас і адключаць нашы асабістыя нейкія справы, наша заклапочанасць нейкімі праектамі, працамі, іншымі рэчамі. Часта бывае такое, што чалавек гэта ставіць вышэй, чым адносіны, бо гэта вымяральнае. Таму што гэта мне дае штосьці, гэта робіць з мяне кагосьці. Заўважце, што калі мы сустракаемся з людзьмі, я хіба пра гэта ўжо гаварыў мінулым разам, але яшчэ раз паўтаруся, вельмі часта падкрэсліваем тое, што мы дасягнулі. На пытанне, што ў цябе чуваць, кажам пра працу, пра нейкія асягненні ў той працы, няўдачу ў той працы, радзей для таго чалавека, які нас ведае. І гэта падкрэслівае тое, што рэчы, асягненні з імі прасцей. Это такі свет Адама. Бо Адам нарадзіўся ў садзе, который трэба было нейкім чынам пераўтвараць, дапамагаць Богу пераўтвараць гэты сад у райскае месца. Ну, ён ужо быў па-за Эдэмам, але да гэтага Эдэму імкнуўся. Ён называў, ён акрэсліваў істоту таго, што вакол яго. Ева нарадзілася ўжо ў Эдэме. І Ева нараджаецца сярод адносінаў. Ужо ёсць Адам, ужо з ім трэба камунікаваць, ужо з ім трэба ўваходзіць у адносіны. Вось, ужо трэба ўваходзіць у адносіны з тым светам навакольным, з Богам, который ёсць паміж імі. І думаю, што вось гэта перспектыва Евы, яна цікавейшая. Ты сёння можаш мець, а заўтра можаш не мець. Сёння можаш быць кімсьці, заўтра можаш гэтую пасаду, годнасць, функцыю, служэнне, як мы ў касцёле любім казаць, страціць. І нават не ведаеш калі. І тое, што табе застанецца, тое, што ты забярэш з сабой у вечнасць, гэта твае адносіны. Это цікава, што ты забярэш з сабой у рай сябе самога, ці сябе саму, тваю асобу, а таксама забярэш туды свае адносіны. Христос пасля ўваскрасення пазнае вучняў, у яго ёсць з імі супольныя нейкія тэмы. Вось, і гэта цудна, тое, што самы вялікі плёны, самае вялікае багацце нашага жыцця, гэта нашы адносіны з іншымі. Бог падкрэслівае гэта сваім прыкладам, паказвае нам, што можа ўратаваць нас у нашай такой глыбіннай чалавечай самотнасці праз тое, што ён ужо там быў, ён ужо прайшоў. Ведаеце, як пакідаюць людзі часамі надпіс: тут быў вось ён, ці яна там, я тут быў. Вось Бог таксама там ужо быў, але таксама ратуе нас праз тое, што з намі знаходзіцца нябачна, але прысутна.
у вельмі складаных момантах нашага жыцця і ў радасных момантах нашага жыцця таксама, і ратуе нас праз тое, што нам дае інтэгральнасць. Што гэта самотнасць, адзінота, нават калі яна ёсць, нам ужо не баліць. Я часта сабе задаваў пытанне пра тое, чым з'яўляецца манаства. Я, як бачыце, тут чалавек у чорным мяшку, вось, і у каталіцтве манаства выглядае так, у праваслаўных версіях іначай, вось ёсць, якаяцца манаства і ў іншых канфесіях хрысціянскіх, штось падобнае. Але ёсць манаства таксама па-за хрысціянствам. Ёсць манаства ў будыстаў, вось ёсць нейкія такія вось формы манаства ў іншых рэлігіях. Я задаюся пытанне часта, а чым з'яўляецца манаства? Як істота, як факт, да? Вось, як рэч у сабе. Но калі яна не звязаная з канкрэтнай формай рэлігійнай, таму што у кожнай рэлігіі яно існуе, то чым манаства насамрэч з'яўлялася б? Я так вот за тым хадзіў, чытаў айцоў пустыні, которые ў гэтым былі першапраходцамі, і зразумеў такую рэч, што манаства само па сабе, як форма пэўнай адзіноты, як форма пэўнага такога жыцця пустэльнага нават сярод людзей, нават сярод мегаполіса, як форма пэўнай прасторы ўнутры сябе і вакол цябе, которую ты ствараеш часамі нават трошкі штучна, яно патрэбнае дзеля таго, каб чалавек аддзяліў рэчаіснасць ад мроі, каб чалавек аддзяліў яўнае ад няяўнага. Таму што заўсёды монах это быў чалавек, который глядзіць на рэчаіснасць і бачыць, што ёсць насамрэч, што важнае. Менавіта таму да монахаў ішлі з пытаннем «Абба, што мне рабіць в такой ці іншай сітуацыі?» І гэтая самотнасць, которую перажываем, часамі не спецыяльна выбраўшы эту самотнасць, яна можа з'являцца і датычыць нейкіх справаў бытавых, чалавек можа проста сам жыць, вось, можа быць ужо старэйшай асобай і усе пайшлі па працах, а ты сядзіш на 7-м паверсе і глядзіш на людзей, як адна бабуля мне прызналася, гляджу на людзей заздрошчу, таму што я некалі маладая таксама так бегала, а зараз сяджу на месцы і магу толькі назіраць. А можа быць самотнасць вельмі глыбокая, самотнасць з пытаннем заўчасным «Пане Божа, што мне ў жыцці рабіць, якую дарогу выбраць, бо ўжо і час ідзе, і я старею і сталею, і там мужа няма, ці жонкі няма, ці дзяцей няма, сям'і і так далей. Вось ці ты, можа, мяне хацеў у манастве, ці ў святарстве, ці дзесьці ў іншай сферы. Можа быць самотнасць перажываная як крыж, і тое самае святарство і манаство можа быць самотнасцю перажыванай як крыж, таму што няма асобы, которая цябе зразумее, таму што ўсё настаўлена на дзеянне, ўсё настаўлена на плёны, на асягненні, на праекты, а не на адносіны, а хтосьці перажывае, можа, крызіс, а хтосьці перажывае дэпрэсію, а хтосьці перажывае нейкі момант незразумення сябе в гэтым свеце, непасавання. Розныя бываюць рэчы. Магчыма, Бог тваю самотнасць в гэтым моменце зараз дае выключна для таго, каб ты пачуў ці пачула сябе і зразумеў ці зразумела, што рэчаіснае, што не. Гэта вельмі вялікае веданне, гэта вельмі вялікі кошт за гэта веданне. Потому што гэта мудрасць. Так як і Арыстоцель называў мудрасць, гэта пазнанне рэчаіснасці ў яе фундаментах. І часамі самотнасць гэта плата за гэтую мудрасць. Калі ты бачыш, што і што важна, што не важна. Дарагія, як бы вы не перажывалі самотнасць сваю, як бы вы не глядзелі на гэта, у якіх бы акалічнасцях не былі, памятайце, што Бог таксама гэта перажываў і перажывае. Я часта думаю пра яго, чакаючым нас у святых дарах, у касцёле. У гэтых пустых касцёлах сядзіць Бог самотны і чакае, пакуль людзі да яго прыйдуць. Пакуль мы захочам падараваць ім 5 хвілін нашай рэчаіснасці, нашага шалёнага дня, нашага тэмпа, ось, і так далей. А таксама Бог, ён хоча нам даць пачуццё гармоніі. Там, дзе мы ёсць. У гэтых момантах, у гэтых справах, у гэтых працах. Няхай благословит нас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Паўстаў ён з праху гліны, і подыху жыцця ён мужны і нявінны, і шчыры, як дзіця, ўсяму шукае назву,
і хоча зразумець, і чуе Божы заклік. Хоць побач грэх і смерць, ідзем са мной, ідзем са мной, ідзем са мной, ідзем са мной. Народжаная ў раі, з адамавага сну прыйшла яму ў адчаі, і зноў вярнуць вясну яна завецца Евай, бо маці ўсіх людзей хоць скаштавала з дрэва, пачула спеў хутчэй, ідзем са мной, ідзем са мной, ідзем са мной, ідзем са мной. І так вандруюць поруч, шукаючы Эдем, яна вясновы водар. Ён сродак ад праблем, шукаючы любові, зліваюцца ў адно і разам чуюць голас, што кліча іх даўно, ідзем са мной, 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 ідзем са мной. Адвентовые рэкалекцыі з айцом Яўгенам Голубам.